Усім прывітанне, для вас працуе Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. З 21 снежня грамадзяне Беларусі не змогуць выехаць праз наземныя пункты пропуску. Маецца на ўвазе за межы нашай краіны. Урад тлумачыць гэта каранавірусам, але ўсё ж такі пачалі адразу ўсе шукаць розныя іншыя прычыны, з якой ўсё ж такі мэтай, з якой нагоды Саўмін прыняў такое рашэнне. Ўсё ж такі, што адбываецца, навошта было прынятае гэтае рашэнне і чаму далі яшчэ людзям 10 дзён на тое, каб мець магчымасць выехаць за мяжу. Пра ўсё гэта мы зараз і пагаворым. З намі на сувязі палітолог Валерый Карбалевич і аналітык Украінскага інстытута будучыні Ігор Тышкевич. Вітаю вас, шановнае спадарства. Добрый дзень. Калі не супраць, то найперш я звярнуся да спадара Валерыя Карбалевіча. Спадар Валер, я пачытаў вашае меркаванне наконт таго, з якой нагоды, з якімі мэтамі было зроблена гэтае закрыццё межаў, і яно мяне, так сказаць, не вельмі ўсцешыла, што сапраўды Паўночная Карэя. Да Паўночнай Карэі яшчэ трэба ісці, але шлях вызначаны і, так сказаць, крокі ў гэтым кірунку даволі шпаркія. Сапраўды казаць пра тое, што гэта выклікана барацьбой з ковідам, неяк неёмка, бо калі б улады турбаваліся пра тое, каб не занесці ў краіну яшчэ больш гэтага вірусу, то трэба было б зачыніць усе магчымасці ўезду ў краіну. А тут гаворка ідзе пра выезд, то бок увогуле якое дачыненне гэта мае да ковіду, не вельмі зразумела. То бок атрымоўваецца, што беларускі ўрад клапоціцца пра тое, каб беларусы не занеслі ковід у некія суседнія краіны. Навошта ім клапаціцца пра народ суседніх краін, а не пра свой народ, гэта трохі дзіўнавата. Я думаю, што прычыны палітычныя, і тут некалькі чыннікаў я б звярнуў увагу. Першы чыннік, гэта пэўная помста людзям, якія ўдзельнічаюць у пратэсце. Таму што ўжо шмат людзей, якія ўдзельнічалі ў пратэстах, у страйках, выехалі пасля гэтага за мяжу. Так вось цяпер нікуды ніхто не выедзе. Конечно, можна на самалёце з'ехаць, но гэта ўжо дорага і больш складана. Тым больш, што рэйсаў з Беларусі цяпер не шмат. Вось цяпер гэтыя пратэстоўцы будуць усе тут, і яны будуць тут чакаць пакарання за сваю дзейнасць. То бок шукаць палітычны прытулак, з'язджаць з гуманітарных прычын цяпер атрымаецца значна цяжэй. Другі чыннік – гэта перашкода для з'езду бізнесу і з'езду айцішнікаў, якія з'язджаюць з Беларусі з-за прычыны непрымальнага, неспрыяльнага бізнес-клімату. І нарэшце, трэцяя прычына – гэта чынавенства, гэта прадстаўнікі наменклатуры і гэта прадстаўнікі сілавых структураў. Пэўная частка гэтых людзей пасля сыходу са службы з'ехала за мяжу. Вось цяпер і ім, так сказаць, гэта будзе перапынена, таму цяпер альбо сядзіш ва ўтульных кабінетах, альбо сядзіш у няўтульнай камеры. І ніякіх іншых варыянтаў ужо для іх не застаецца. Таму гэта спроба стварыць новы жалезны занавес, жалезную заслону з Беларусі. Наколькі яна ўдасца, паглядзім.
Спадар Ігор, вот калі ўсё ж таки спадар Валер напісаў, што вот і зараз сказаў, што набліжаемся ўсё ж таки да нейкай такой паўночнай Карэі у цэнтры Еўропы, то вы калі звяртацца да вашай рэакцыі на гэта вось рашэнне аб закрыцці межаў, напісалі, што ну вот спяшаюцца, відаць, з высновамі тыя, хто кажа пра там паралелі з паўночнай Карэі. То есть вы не згодныя з тым, што зараз агучыў спадар Валер? Ну, па-першае, калі б ісці ў логіцы закрыць усіх, альбо нават калі ісці ў логіцы закрывання межаў з пункту гледжання эпідэміялагічнай сітуацыі, то такія рашэнні не маюць значна меншы лаг між самім рашэннем, ягоным агучваннем і пачаткам дзеяння абмежавання. Гэта азначае, што каб хацелі закрыць пратэстоўцаў, усіх тут судзіць там і так далей, то, умоўна кажучы, было б 2-3 дні максимум. Каб хацелі закрыць тых же самых, не ведаю, чынавенства, тое ж самае. Але, улічваючы дастаткова вострую фазу палітычнага крызісу ў Беларусі, улічваючы, што вялікая колькасць людзей у нас прайшла ўжо праз суткі арышту або праз штрафы, то для ўлады такі варыянт, як і размовы пра паўночную Карэю, ён вельмі выгадны, таму што дастаткова проста супаставіць факты. Першае, нагода, каранавірус. Каранавірус, пандэмія, яна не вечная. Таму рана ці позна гэта пастанова яна будзе мяняцца. Але пры гэтым у ёй вельмі цікавыя ёсць фактары, як, напрыклад, там спасылкі да 6 месяцаў да выезду раз на 6 месяцаў для тых асобаў, хто мае працу там альбо віднае жыхарства ў іншых краінах і гэтак далей. Фактычна, калі даецца 10 дзён, улада сама гаворыць: хлопчыкі і дзяўчаткі, хто хоча, валіце і чым хутчэй. І улада разлічвае якраз такі на раздзімуванне у тым ліку пэўнай, пэўных, я б не сказаў істры, але пэўных панічных настрояў, каб тыя людзі, якія адчуваюць сябе ў небяспецы, каб частка з іх з'ехала. Пры гэтым улада, яна будзе масава падыгрываць бліжэйшыя дні, на жаль. Вось гэта такі негатыўны прагноз, таму што я не выключаю, што да часткі людзей, якія раней былі асуджаны па адміністратыўным кодексе за ўдзел у масавых мерапрыемствах, будуць прыходзіць ізноў, часткі прышлюць позвы, будуць распаўсюджвацца чуткі, прычым, наколькі я разумею, яны ўжо ідуць не ад 3, што ўсіх будуць хапаць па другім коле. Я не выключаю, што на пачатку, скажем так, дакладней дзён праз 5 загаворыць пра магчымыя вайсковыя зборы на пачатку студзеня, каб проста пэўная частка людзей з'ехала. І гэта ўкладаецца ў логіку не стабілізацыі сітуацыі, а барацьбы з пратэснай актыўнасцю, не чапаючы пратэсных настроек. Тому што ўлада разумее, што пратэсны настрой нікуды не дзенуцца. Яны не знікаюць да змены самой сістэмы. Пратэсная актыўнасць ідзе па сінусоідзе, і аб'ектыўна зараз час падзення. У любым пратэсце можна до бясконца казаць, што у нас пратэсты гэта шлях знізу, народная, скажем так, народная хваля, але ў любой пратэснай групе ёсць 2-3 чалавекі, там альбо пэўная падгрупа, якая больш актыўная, якая проста бярэ і гаворыць: ідзі за мной, рабі як я. І калі частка з гэтых людзей, она ўжо прайшла праз адміністратыўны арышт, і калі частка з гэтых людзей яшчэ з'едзе, то рэсурсная база такіх пратэстаў она будзе меншая. Гэта азначае, што пратэсная актыўнасць на вуліцах, яна аб'ектыўна зменшыцца. Гэта першае. Але гэта не навечна і не надоўга. Чыннік чаму гэта палітычны? Тут трэба супаставіць з вельмі важным для Лукашэнкі падзеі, ўжо анансаванай. Гэта Всебеларускі народны хурал, ён жа Всебеларускі народны сход, які мае адбыцца, як сказаў Александр Лукашенко, напрыканцы студзеня. Цяпер адлічым стандартны першы месяц абмежаванняў 21 снежня, 20 студзеня. І ў выпадку, калі хаця б 10% ад людзей, якія могуць взяць на сябе функцыю арганізатара няхай маленькіх акцый пратэсту, калі хаця б 10% ад гэтых людзей з'едзе, то праблемаў на вуліцах для існай улады паменшае. На гэтым фоне ўлада спакойна, адносна спакойна рыхтуе гэты Всебеларускі народны сход, на якім будзе прадстаўлены контуры новай канстытуцыі. Што такое контуры новай канстытуцыі і анонс таго, што будзе далей, таму што пакуль што пра гэтыя контуры дакладна не гаворыцца, гэта, скажем так, такое пазначэнне рамак, у якіх будзе ісці палітычны працэс з пункту гледжання ўлады.
Таму што, напрыклад, калі анансуецца ўзмацненне ролі палітычных партый, альбо калі анансуецца адна з электаральных кампаній, ці то гэта мясцовая, ці то гэта парламенцкая, ці то гэта датэрмінова прэзідэнцкія выбары калі-небудзь, то гэта ўжо новая логіка працы, у тым ліку апанентаў Лукашэнка, які сярод іншага паралельна ці непаралельна, яўна ці неяўна будуць рыхтавацца для такога плану Б. Гэта азначае, што зноў-такі размыццё у тым ліку тэзіснай базы ўжо выгадна. Другі этап, калі мы гаворым пра бізнес. З аднаго боку, так, гэта пэўны рубікон, тут часткова згодзін, таму што тыя, хто ўжо рыхтуецца да рэлакацыі, паспяшаюцца гэта зрабіць. Пытанне ў іншым, пытанне ў тых кампаніях, якія вагаюцца, таму што рэлакацыя ўсяго офіса, гэта звычайна спачатку ездзяць так званыя ганцы, якія рыхтуюць месца, пасля перавоз з офіса, рэгістрацыя кампаніі і так далей. Так, самалёты будуць летаць. Ганцы змогуць выязджаць, окей. Але застаецца пытанне у падрыхтоўцы ўсіх дакументаў на ўсіх работнікаў загадзя за мяжою, у тым ліку падпісаных кантрактаў, што немагчыма альбо вельмі цяжка зрабіць. І такім чынам проста сам кошт рэлакацыі ён становіцца дарагі. Таму з пункту гледжання адтоку мазгоў часткова гэта спрацуе на тое, што пэўная група з'едзе, іншыя будуць у той ці іншай меры думаць пра то, як застацца, як адаптавацца. Трэці пункт – гэта выключна эканамічна. 21 год – гэта светавы эканамічны крызіс. У самым такім разгары. Прычым Беларусь тут не выключэнне, бо нагадаю, што украінская эканоміка падае на 5%, польская упадзе хутчэй на 3%, літвійская на 4 ці 5%, латвійская, ну і так далей. Што такое эканамічны крызіс у экспартна-залежных краінах са слабой эканомікай? Гэта недатрыманне даходу бюджэта. Даходы бюджэта – гэта у тым ліку сацыяльныя выдаткі і так далей. А яны ідуць з падаткаў. І тут вельмі цікавая ёсць агаворка пра грамадзянаў Беларусі, якія маюць працу за мяжой, што яны могуць выехаць раз на 6 месяцаў, паказаўшы там, умоўна кажучы, свой кантракт. Тут все вельмі празрыста. Гэта азначае, што частка людзей, якія паралельна працуюць на адну там ці некалькі замежных кампаній. Так, у Беларусі ёсць дамовы пра пазбеганне падвойнага падаткаабкладання адразу з некалькімі краінамі. Але паспрабуйце адказаць сабе на пытанне, ці шмат беларусаў штогод падае дэкларацыі, у тым ліку засведчваючы свой даход за мяжы, які ідзе па гэтых дамовах. Але працу губляць ніхто не хоча, і пэўная частка людзей паедзе. У тым ліку паказаўшы памежнікам кантракт. Кантракт – гэта дакумент, дзе ёсць тэрміны і сума аплаты. Улічаць, што ў Беларусі адзіная база грамадзянаў, яна створана яшчэ год 7 таму, прычым яна абкатана нават на электаральнай кампаніі, бо хочу нагадаць, што у 2020 годзе нават, прынамсі, в Украіне людзі, якія выехалі в Украіну, не маглі не станавіцца на консульскі ўлік, а проста галасаваць у амбасадзе, таму што была онлайн-верыфікацыя через базу дадзеных грамадзянаў. Такі ж самы доступ маюць падатковыя органы, адпаведна. Чалавек, які выехаў, ён засвеціў свой кантракт. У нас, калі не памыляюсь, у Беларусі 1 траўня застаўся тэрмін падачы дэкларацыі. Гэта азначае, што да 1 траўня яму прыйдзе ліст шчасця ад падатковай інспекцыі. І добра, калі кантракт заключаны ў 2020 годзе. Таму што тады можна проста задэклараваць і заплаціць дадатковыя падаткі. Калі кантракт заключаны, напрыклад, у 2019 годзе, чалавек патрапляе на дастаткова вялікія па-беларускіх мерках штрафныя санкцыі. Што называецца дробязь па прыему, дадатковыя грошы. І гэта яшчэ адзін з чыннікаў. А каб узмацніць панічныя настроі, у тым ліку сярод такой групы, ёсць, скажем так, адсылка да перыядычнасці выезду раз на 6 месяцаў, каб тыя, хто вагаецца зараз ехаць і пазней, каб яны рванулі цяпер. Вось так. Дзякуй. Спадар Валер, ну, атрымліваецца, што калі верыць Ігару, ўсё это робіцца для того, каб наадварот справакаваць людзей, каб тыя, хто тут муціць воду, хутчэй з'ехалі, каб спакойна правесці ўсе беларускі сход. Ну і другое, цікавая такая версія наконт того, каб яшчэ, як это кажуць простыя людзі, бабла срубіць дадатковага. Ці згодныя вы? Ну, тут як бы адно другому не супярэчыць. Магчыма, кагосьці справакуюць, але ж, бачыце, праблема выезда гэта даволі цяжкая, маральная, псіхалагічная, эканамічная і шмат яшчэ якая праблема.
Таму шмат людзей, каб прыняць такое рашэнне, ну, можа, 10 дзён і замала. Таму і, акрамя таго, палітычны крызіс у Беларусі працягваецца, і ён будзе працягвацца. І адны сёння прынялі рашэнне з'язджаць, ну, некаторыя, магчыма, гэта спрабуюць зрабіць потым, ну, вось як бы для другіх якраз і будуць зачынены дзверы. Што тычыцца тэрміну, ну, бачыце, я думаю, што ковід да канца вясны гэтая эпідэмія не спыніцца, таму, ну, вось як бы на колькі месяцаў наперад гэтая пастанова будзе дзейнічаць. Я яшчэ вот хацеў бы вас удакладніць сказанае з спадаром Ігарам звязку з усебеларускім сходам. Наколькі ўвогуле можна прывязваць усе гэтыя рашэнні да усебеларускага схода? Увогуле, калі раней называлася нейкая пэўная дата, калі гэты сход можа быць праведзены, то апошнім часам Лукашенко маўчыць не пра нейкія там даты, нават прыблізныя не гавора. Ці можна звязваць нават гэта рашэнне, ці ўвогуле гаварыць пра тое, што ён сапраўды адбудзецца бліжэйшымі там нейкімі бліжэйшым часам? Ну, я думаю, звязваць гэтае рашэнне пра забарону выезда з краіны з усебеларускім народным сходам даволі штучна. Што тычыцца тэрмінаў, ну, Лукашенко вось сказаў, што ў канцы студзеня, а па ранейшым дадзеным гаворка ідзе пра 27-28 студзеня. Таму як бы тэрміны яны, в прынцыпе, загадзя вызначаныя. Ну, можа, не канчаткова, але папярэдне так. Спадар Ігар, ўсё ж такі вот заўважыў спадар Валер і даволі слушна заўважыў, што да, ёсць 10 дзён на тое, каб прыняць рашэнне, з'язджаць ці не з'язджаць. Но нават калі зараз я, да прыкладу, сяду і падумаю, што а ці не з'ехаць мне, то і баюся на ўсё пра ўсё, ну, 10 дзён не хопіць. Ну, безумоўна, хопіць у тым выпадку, калі іншага выйсця няма, і там ужо ў дзверы грукаюцца. А калі вот так вот разважаць, ну, то сапраўды вельмі сціслыя тэрміны. А на такіх гэта не разлічана. Гэта разлічана на людзей, якія зараз пачынаюць панікаваць, крычучы пра Паўночную Карэю. Гэта разлічана на людзей, якія ўжо маюць пэўныя прывады. І калі аднаму з такіх людзей, які мае ранейшы, скажем так, досвед патрапляння на акрэсна альбо аплаты штрафа паштовую скрыню, заўтра, паслязаўтра прыйдзе яшчэ адна позва, гэта будзе дадатковым фактарам. Яшчэ раз падкрэсліваю, гаворка не ідзе пра тое, каб з'ехалі все тыя, хто на вуліцы. Ну, па-перше, давайте так аб'ектыўна, што пратэсты настрой, яшчэ раз, яны не знікаюць, пратэсная актыўнасць, яна трансфармуецца, на ідзе, скажем так, у меншым колькасным вымярэнні. Гэта не добра, не кепска, гэта лагічна. Людзі не могуць быць у зведзеным эмацыйным стане ўвесь час, тым болей, што кампанія ішла эмацыйная. І на гэтым фоне для ўлады, для того, каб запусціць свой уласны трэк, патрэбны пэўны спакой на вуліцы. Для того, каб камунікаваць у тым ліку са сваім прыхільнікам, для того, каб у тым ліку задаць свае контуры, патрэбна проста, каб колькасць людзей на вуліцах была менш, каб актыўнасць на вуліцах была менш. Гэта адбываецца і аб'ектыўна, гэта можна прыскорыць. У тым ліку выбіваючы частку патэнцыйных арганізатараў. Яшчэ раз падкрэсліваю і паглядзіце, калі ласка, на змену фармата рэпрэсій. Мне вельмі дзівіць, што па-ранейшаму лічаць колькасць затрыманых, не ацэньваюць адсотак тых, каго зараз павялі па крымінальных артыкулах, і не праводзяць паралелі і аналіза, чаму гэтага не было 2 месяцы таму, чаму гэта адбываецца цяпер. І не ацэньваюць актыўнасці гэтых людзей. Зараз улада мэта накіравана спрабуе выбіць тых, каго яны лічаць патэнцыйнымі арганізатарамі пратэсту. Таму што пратэстныя настроі, іх можа быць і сярод 100 тысяч, сярод мільёна. Але яны будуць засяроджаны ў размовах на кухні да таго моманту, покуль ці ў нейкіх там чатах, тэлеграм-каналах, ці проста на вуліцы не выйдзе першы, не скажа «ідзі за мной». Першы ў гэтым доме. І вось гэтых першых у гэтым доме ўлада спрабуе знайсці і альбо пасадзіць, прычым не пасадзіць фізічна, а проста хаця б увесці ў фармат абвінавачвання ці падазрываема.
альбо выціснуць за мяжу. І калі хаця б частка з гэтых людзей за гэта 10 дзён збярэцца і з'едзе, то як бы цынічна гэта не гучала, але задача для улады на скажем так, для такіх пагрозаў яна выканана. І пад гэта ўжо можна раскручваць далейшыя палітычныя уласныя палітычныя праекты, спрабаваць перахапіць ініцыятыву, тому што любая палітычная барацьба гэта пытанне, хто адказвае на чые дзеянні. Калі ў жніўні ўлада не мела ініцыятыву і яна адказвала на падзеі, прашу прабачэння, зараз адбываецца адваротны працэс. І для ўлады крытычна важна не тое, каб пратэсты зніклі сёння, яны разумеюць, што гэта не будзе, а каб канчаткова засяродзіць у сябе ў руках ініцыятыву, таму што калі у цябе ёсць ініцыятыва, ты свайго апанента заводзіш туды, куды цябе трэба. Асабліва, калі апанент не хоча ці не ўмее думаць. Я хочу заўважыць, што ўсіх арганізатараў, ну не ўсіх, а асноўных арганізатараў пратэстаў даўно ўжо перасадзілі. І палітычных лідараў, і вядомых блогераў, і адміністратараў найбольш папулярных тэлеграм-каналаў, яны даўно сядзяць. Ну, я не пярэчу таму, што сказаў гаспадар Тышкевіч, ну, але як бы... Ну, это задача давно выконваецца. Это не сённяшняя задача, не праблема сённяшняга дня. Ну, сапраўды, з аднаго боку улада цвердзіць, што тут намі кіруюць тэлеграм-каналы. З іншага боку, сама яна да канца ў гэта паверыць не можа. Ну, ці, можа быць, верыць, што тэлеграм-каналы, але гэтымі ж тэлеграм-каналамі там кіруюць адміністратары, ўсё адно ёсць завадатары, ўсё адно ёсць нейкія арганізатары масавых акцый, нездарма крымінальныя справы з гэтага заведзеныя. І перапыняю. І вось заўважце, што за апошнія 3 тыдні, прынамсі з дваравых чатаў, былі ўзламаныя. Ну, наколькі я толькі адсочваю, я адсачыў 18 па Беларусі такіх дваравых чатаў, дзе былі арыштаваны альбо затрыманыя, скажем так, адміністратары каналу. Частка была проста зламаная. І менавіта не палітычныя лідары, якія ходзяць са сцягам. Мы прывыклі просто думаць у фармаце царя-бацюшкі альбо фюрэра, што вот ёсць нейкі вялікі правадыр, які прынясе нам шчасце, то бишь такі Лукашенко наадварот. Зараз б'юць якраз такі па новых лідарах, па новых арганізатарах малых групаў, што для ўлады найбольш небяспечна, бо яны не разумеюць, як гэтаму даваць рады. А гэтыя людзі, паколькі яны значна частка з іх новыя ў палітыцы, то яны не могуць даць рады у тым ліку у пытаннях, як самім сябе абараніць і часта густа да каго звяртацца па дапамогу. На жаль. Ну, вось глядзіце, наши слухачы-гледачы, да прыкладу, вот Лена Іванова піша, а пратэсты былі, ёсць і будуць. Вясной пратэсты будуць нашмат большыя. С аднаго боку, вось і Ігор пра гэта ж кажа, што ўсё адно как бы пратэсны настроі яны застануцца, ніхто іх ніякімі зараз вот рэпрэсіямі, ну калі толькі страляць на вуліцах не пачнуць, не знішчыць, але тым не менш, вот наколькі гэта ўсё, то есть гэта ўсё атрымліваецца такая адзін ланцуг, такія звенні аднаго ланцуга, і пачалі яны ланцуг атакаваць яшчэ раней, і зараз просто дадаюць. Ну, пратэсны настрой, пратэсная актыўнасць – гэта розныя рэчы. Пратэсны настрой – гэта тое, наколькі вы недовольны уладай. Пратэсная актыўнасць, наколькі мы сёння, зараз публічна гатовы гэта выказваць і арганізоўваць менавіта акцыю з залучэннем іншых людзей. Гэта дзве розныя рэчы. Пратэсны настроі, яны маюць пад сабой прычыны значна больш глыбокія. То, што Беларусі сломала сістэма, то, што дзяржава не выконвае свае базавыя функцыі. Гэта ўсё пратэсны настрой. Для пратэснай актыўнасці патрэбны альбо трыггеры, альбо пэўны эмацыйны, скажем так, эмацыйны стан мінімальнай групы людзей. І пратэсная актыўнасць, яна заўсёды ідзе па сінусоідзе. Ёсць за перыяд эмацыйнага пад'ёма, ёсць перыяд эмацыйнага спаду. Незалежна ад таго, ёсць рэпрэсіі, няма рэпрэсій. Нават у ідэальных варыянтах пратэсты настрой ідуць па сінусоідзе.
калі ёсць рэпрэсіі, могуць быць негатыўныя трыггеры, які трымаюць іх на пэўным узроўні, але пасля падзення больш глыбока. І калі браць гэтую сінусоіду у беларускім фармаце, на весну, на канец лютага, сакавік, красавік прыходзіцца магчымы чарговы эмацыйны пад'ём, калі пратэсты настрой ізноў могуць падняцца. І пытанне для ўлады, што да гэтага часу трэба максімальна укласці у першую чаргу уласны фармат далейшага развіцця або ўласныя рамкі развіцця палітычнага працэсу. Таму што калі падчас наступнага вакна магчымасцяў для апанентаў Лукашэнка яны будуць займацца сярод іншага, напрыклад, падрыхтоўкай партыйных праектаў, спробай, скажем так, высвятлення адносін паміж сабой, дзяленнем грантавых грошай, якія з'явяцца, альбо яшчэ чым-небудзь, то гэта азначае, і калі ты трымаеш ініцыятыву па павестцы, то тады ты выходзіш на больш-менш камфортную канфігурацыю сілаў для наступнага свайго кругу. І, ў прынцыпе, у гэтым я бачу логіку ўлады. У гэтым таксама няма нічога ні кепскага, ні добрага. Проста калі ёсць любое супрацьстаянне, першае, што ты мусіш паспрабаваць зрабіць, гэта ацэніць, паставіць сябе на месца свайго апанента, ацэніць логіку, у якой працуе. Таму што лягчэй за ўсё сказаць, што гэта безумны, гэта дурань, гэта хтосьці яшчэ, але з іншага боку, калі безумны і дурань пакідае у дурнях цябе, то пытанне, якія твае разумовыя здольнасці. Таму у любым выпадку гэта працэс, улада ў яго ўключылася. Яна спрабуе навязаць свой парадак дня. Окей, трэба паспрабаваць прааналізаваць, што робіць улада, у якім накірунку. Так, як бы цынічна гэта не гучала, паспрабаваць паставіць сябе на месца Лукашенка, прашу прабачэння, і, сыходзячы з гэтага, паспрабаваць прадумаць свае алгарытмы дзеянняў, каго абараняць у першую чаргу, што рабіць, якую павестку выносіць. Таму што калі ты застаешся у старых рамках, тэзісных рамках, то рано ці позна ты просто прыходзіш да паражэння, як у старой казачкі, бабушку разбітага карыта. Спадар Валер, тут апошнім часам шмат казалі пра тое, наколькі вось беларусы вынаходлівыя людзі і заўсёды знаходзілі як нечакана адказаць на тое ці іншае там дзеянні, рашэнні ўладаў. Ці ёсць, як любіце вы, эксперты, казаць, акно магчымасцяў у дадзеным выпадку? Ці знойдзецца чым адказаць на такое рашэнне? Не, тут рашэнне, так сказаць, простае, не выязджаць. Это першы варыянт, другі варыянт праз Расію, трэці варыянт праз самалёты, праз авіяцыю. Таму тут адказаў можа быць шмат. Вось. Тут я б звярнуў увагу на іншую праблему. Справа ў тым, што мы сёння назіраем тренд на тое, што аўтарытарны рэжым Беларусі пасля таго, што вось адбылося, становіцца больш жорсткім і больш антыдэмакратычным, чым дасюль. То бок контррэвалюцыя, яна заканчваецца заўсёды рэакцыяй. Вось, цяпер мы назіраем контррэвалюцыю, і фактычна мы назіраем тое, што ранейшыя тренды, якія былі асноўным чыннікам, якімі кіраваліся ўлады беларускія, яны памяняліся. Вось калі ўлады з падачы Расіі прапанавалі ідэю канстытуцыйнай рэформы як механізм некага перніка для грамадства, як механізм супакаення грамадства, як механізм некага кампрамісу з грамадствам. Лукашенко казаў, вось вы хочаце пераменаў, так вось я вам і прапаную перамены, давайте пачынаць з Канстытуцыі. І вось вы кажаце, што тут у Беларусі дыктатура, дык вось у новай Канстытуцыі паўнамоцтвы прэзідэнта будуць меншыя, з'явяцца паўнамоцтвы ў іншых органаў улады, у парламента, гэта шлях, так сказаць, у кірунку дэмакратыі. Таму вось вам як бы спроба кампраміса. А цяпер выглядае, што ўсё гэта зусім не так. Калі глядзець на тое, што прапануе Лукашенко, каб зрабіць усебеларускі народны сход вышэйшым органам улады ў краіне,
то мы бачым, што нават тыя дэмакратычныя дэкарацыі, якія існавалі ў Беларусі дасюль, яны разбураюцца. Таму што дасюль усе дзяржаўныя органы Беларусі былі выбарныя. І прэзідэнт, і палата прадстаўнікоў, і мясцовыя органы ўлады, яны фармальна выбіраліся грамадствам. Вынесем зараз задушкі, якія былі выбары, вынесем задушкі, што былі фальсіфікацыі, але фармальна органы ўлады выбіраліся. А цяпер аказваецца, што вышэйшым органам дзяржаўнай улады становіцца структура, якая нікім не выбіраецца. Усебеларускі народны сход. Ну, а кіраўнік гэтага сходу становіцца галоўным чалавекам у краіне. Ну, тады, сапраўды, прэзідэнту можна забраць паўнамоцтвы і перадаць ім, так сказать, усебеларускаму народнаму сходу. Вось. То бок, нават тыя дэмакратычныя дэкарацыі, которые існавалі дасюль у беларускім палітычным рэжыме, яны знішчаюцца. Вось. Акрамя таго, плануецца прыняць новы закон аб палітычных партыях, а пасля гэтага закону абавязкова перарэгістрацыя партый. Я думаю, што ў выніку гэтай перарэгістрацыі ад апазіцыйных партый нічога не застанецца. Лукашенко адмовіўся ад ідэі пераходу да прапарцыйнай сістэмы выбараў, таму што яна ўжо зараз нікому не цікавіць. Што яшчэ? Ну, вось Лукашенко калісьці казаў, што трэба, ну, не так даўно казаў, што трэба ўнесці змены ў выбарчы кодекс, каб перакрыць лазейкі дзеля апанентаў. Вось. І таму вось гэтая забарона на выезд я б разглядаў у гэтым шэрагу. У шэрагу таго, што беларускі аўтарытарны рэжым становіцца больш аўтарытарным і больш жорсткім, чым гэта было дасюль. Вось калі разглядаць гэтае рашэнне ўраду пра забарону выезда ў гэтым шэрагу, то мы бачым відавочны тренд, і гэты тренд моцна памяняўся спачатку выбараў, таму што сапраўды спачатку Лукашенко пад пагрозай пратэстаў і пад ціскам Расіі гатоў быў ісці на нейкія кампрамісы. Яго візіт у СІЗО КДБ быў як бы кульмінацыяй гэтага працэсу. Ну а пасля таго, як ён адчуў, што сітуацыя ўжо ў яго пад кантролем, ён фактычна як бы дыстанцуецца ад расійскіх патрабаванняў і ўзяў на ўзбраенне зусім новы тренд. Ну, на заканчэнне давайте подвядзём вынікі, нягледзячы на такія вот пэўныя, можа быць, па нюансах нязгоду аднаго майго суразмоўца з другім, хаця яны как бы так дапаўняюць, як мне падаецца, больш адзін аднаго. Мы прыходзім по выніку, по вялікаму рахунку да чаго? Усе гэтыя размовы пра неабходнасць дыялога паміж уладамі і грамадствам, грамадзянскай супольнасцю можна ўжо спыняць. Всё, гэта ўжо пройдзены этап, ніякага дыялогу не будзе. Будзе ўзмацненне рэпрэсій і ўсё. Далей будзем набліжацца, калі не да Паўночнай Карэі, так, як сказала ў нас у размове са мной гісторыкі праваабаронца Тацяна Продзька, паціху набліжаемся да 37-го года. Зміцер, катэгарычна не згоден. З Паўночнай Карэяй не звязана. Па-першае, першая памылка, што ідэя Конституцыі, яна не пасля выбараў. Я хочу нагадаць, што аналітыкі Лукашенко з BC даследавалі і досвід дэцэнтралізацыі, досвід пабудовы палітычных партый у суседніх краінах яшчэ ў 18-19 годзе. І першыя намёткі на Конституцыю з'явіліся ў 18-19 годзе. Было бачна, што гэта будзе фармат транзіту па іранскім альбо казахскім варыянту. Прызнацца, я памыляўся, думаю, што новае месца для Лукашэнкі будзе знойдзена ў межах Савета бяспекі. Але па факту атрымалася, што вырашылі пайсці больш па іранскім варыянце, дзе ёсць выбарны аятала і ёсць, скажем так, вышэйшы духоўны кіравніцтва, фармалізуючы всебеларускі народны сход. Пры гэтым, калі браць ключавыя тэзы, то там ёсць такая рэч, як мясцовае самакіраванне, будзе, таму што проста эканамічна невыгадна падтрымаць старую сістэму. Палітычная сістэма. Там якраз таки была спрэчка з Расіяй, таму што для Расіі больш выгадна менавіта партыйная сістэма, каб запусціць свой палітычны праект. Для Лукашенко менш скажем так,
разгалінавана такая сістэма. Ключавое, у чым яны спрачались, гэта хто фармуе ўрад, кааліцыя ў парламенце, незалежна ад таго, як яна выбрана. Але мае быць кааліцыя, будзе ці не будзе, ці проста па падачы прэзідэнта. Трэці варыянт – гэта будучыня самога Лукашэнкі, перараздзел паўнамоцтваў. Станам на сёння мы бачым, што такое іранскі варыянт. Гэта азначае, што ёсць сталы орган, які будзе ўплываць на стратэгічныя рашэнні, і ён, які можа заварачваць любы законапраект, любую міжнародную дамову. І кіраўніком гэтага сталага органа, хутчэй всё, будзе Лукашенко, пры гэтым абсалютна ўсё адно, хто будзе на ніжэйшым узроўні, у выглядзе прэзідэнта, прэм'ера і гэтак далей. І што прапануе ўлада, на ніжні ўзровень яна будзе надалей прапанаваць дыялог. Нават пасля гэтага магчымы пэўны адскок са стварэннем вялікай колькасці палітычных партый. Так, я цалкам згодзін, што частка старых апазіцыйных будзе з'едзена альбо ліквідавана, але з'явяцца новыя квазі-партыі і рэальна апазіцыйныя, прарасійскі, не прарасійскі. З імі будзе весціся дыялог, будзе стварацца варыянт такой дэмакратычнай шырмы. Калі ўжо паглядзець на той же самы іранскі парламент, прашу прабачэння, там ёсць на ўзроўні парламенту і свабода прэсы, і багата колькасць думак, і бойкі ў парламенце, і жорсткая палітычная барацьба. І ўсё гэта ідзе роўна да моманту вызначэння стратэгічных кірункаў, дзе аятала кажа «ша» і ўсё. І гэтым аяталой, які кажа «ша», хоча быць Лукашенко. І гэта старая задума, якая будзе рэалізоўвацца. Яна не нарадзілася ў 2020 годзе. Пытанне проста іншым, што каб атачэнне Лукашэнкі рэалізавала гэтую задуму напрыканцы 2019 года, то бишь, каб правялі на пачатку прэзідэнцкія выбары, а пасля парламенцкія, то, магчыма, зараз была крышку іншая сітуацыя, у тым ліку і лягчэйшая для Лукашэнкі. І зараз бы мы гаварылі пра тое, як ствараць новыя палітычныя партыі і як ісці шляхом дэмакратызацыі. А так, у астатнім, гэта шырма, у тым ліку, для заходняй краіны, што на пэўным месцы, на пэўным узроўні будуць стварацца дэмакратычныя працэсы, але для таго, каб іх ствараць падкантрольна, паколькі у нас дзяржава аўтарытарная, то ў разуменні аўтарытарнай дзяржавы трэба закруціць гайкі, пасадзіць усіх незгодных. Што дзяржава і робіць. У любым выпадку мы ў чарговы раз апынаемся ў новых і збольшага нязручных для нас умовах, з якіх камусьці давядзецца шукаць нейкія выйсці. Я думаю, што знойдзем, разбяромся. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што са мной на сувязі былі Валерый Карбалевич і Ігор Тышкевич. Сумесная размова у рамках праекта з Еўрарадай і Е-прамовай. Дзякуй, слухайце і глядзіце нас. Беражыце сябе.